Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі. Ну і нарэшце да важных навінаў мы пераходзім да літаратуры, да дзейнасці, якая спрыяе распаўсюду нашай беларускай думкі, беларускай спадчыны і ўсяго гэта. Таму у нас у эфіры заснавальнік фонду Камунікат.орг Ярослав Іванюк. Добрый дзень, Ярослав. Добрый дзень, Зміцер. Добрый дзень усім гледачам. Ну, некалькі важных тэмаў у мяне ёсць для абмеркавання, як мінімум 3, але я так веру, што і ведаю, што будуць іншыя па ходу размовы ўзнікаць, але давай пачнем з такой урачыстай. 25 гадоў камунікату. Што гэта за дата для цябе асабіста як заснавальніка гэтага, як ты правильно сказаць, фонду, і што было за гэты час зроблена? Ну, 25 гадоў таму гэта не фонд заснаваўся, а беларуская інтэрнэт-бібліятэка «Камунікат», якая за той час, за чвэрць стагоддзя, набрала ўжо больш за 65 000 рознага тыпу беларускіх публікацыяў, і цяпер мы можам сказаць, што з'яўляемся найбуйнейшай, найбольшай беларускай інтэрнэт-бібліятэкай у свеце. Гэта кнігі, часопісы, газеты, аўдыёбукі, якія мы пачалі таксама самі запісваць, рознага тыпу радыёперадачы, тэлеперадачы. Так што ўсё, што пра Беларусь або на беларускай мове або на іншых замежных мовах. Я часам так, нават не то, што ў жартах, але распавядаючы пра гісторыю камуніката, гавару, што 20 чэрвеня у мяне нарадзілася 2 дзяцей. Мой сын Хрыстафор і менавіта камунікат. Таму што калі мы ўжо чакалі нараджэння нашага сына, моя жонка па адукацыі матэматык навучыла мяне рабіць простенькія інтэрнэт-сайты. На той час у такім кодзе HTML трэба гэта было ручкамі, пальчыкамі ўсё набраць. Я на матэматык, я гуманіст, я там набіраю нешта ручкамі, пазней гляджу, вау, нешта такое на маніторы праяўляецца, што я б нават не падумаў, што гэта так. Ну і пачалося ўсё з бюлетэню беларускай рэдакцыі польскага радыё ў Варшаве «Камунікат», які я перавёў у інтэрнэт, і пазней ўсё гэта так по прынцыпу снегавога шара гэта нарастала, ну і цяпер маем тое, што маем. І цяпер атрымліваецца, што камунікат ператварыўся ў такі бібліятэчна-медыя-холдынг. У пэўным сэнсе так, хаця на гэты момант раней праектам бібліятэкі «Камунікат» займалася Беларускае гістарычнае таварыства ў Беластоку. У 2018 мы заснавалі менавіта фонд «Камунікат.орг», каб нашыя сябры гісторыкі займаліся сур'ёзнымі навуковымі справамі, а мы будзем займацца тым, каб гэтыя сур'ёзныя справы прапагандаваць таксама для людзей па ўсім свеце, для беларусаў па ўсім свеце. І сапраўды, пачынаючы, мы не думалі нават, што гэта так будзе выглядаць. Зрэшты, пачынаючы, я нават не думаў, што з гэтага ўзнікне інтэрнэт-бібліятэка. Бюлетэнь беларускай рэдакцыі польскага радыё ў Варшаве, гэта тады было, не ведаю, можа 9, можа 10 нумароў, што трапіла ў інтэрнэт, а цяпер 65 000 розных публікацыяў. І доўгі час мы працавалі пад такім лозунгам, які прыдумаў Алесь Камоцкі, беларускі бард: «Беражы лес, чытай кнігі на камунікат.орг». Але давялося ўсё ж такі выдаваць кнігі на паперы, таму што прыйшоў 2020 год, дзесяткі, сотні тысяч беларусаў з'ехалі ў эміграцыю, таксама шмат творчых людзей з'ехала ў эміграцыю. Да нас у 21 годзе звярнуўся з прапановай выдаць ягоную кнігу Уладзімір Неклаеў «Гейбен гіном». На той момант гэтага раману у Беларусі ніхто не хацеў выдаць, проста баяліся, што, маўляў... Баяліся не рамана, а баяліся імя. Так, дакладна так, таму што я лічу гэты раман абсалютна неапальны, ale ніхто не схацеў выдаць, бо, маўляў, мы выдадзім, нас зачыняць. Не выдалі. Тым не менш іх зачынілі, таму што Беларусі рэжыму не падабаецца ўсё, што беларускае.
Я вернуся, Зміцер, до нашей ранейшай размовы про, ну, гэта ўжо даволі даўно было, так? Я памятаю, што пасля гэтай размовы тут у эфіры Еўрарадіо я ехаў у Торунь, не паспеў даехаць у Торунь, ужо там сябра мне паведаміў, што нейкі Александр Шпакоўскі, які, магчыма, і цяпер слухае, глядзіць гэтую размову, напісаў: вось глядзіце, якія яны беглыя. Яны нават ужо беларускай мовы не ведаюць. Забыліся ўжо там беларускую мову. Так. Ну, ані я не беглы, ані лічу, я не забыў беларускую мову, а у таго Шпакоўскага у Фейсбуку допісы ўсе па-расейску, толькі менавіта пра беглага Ярослава Іванюка, кіраўніка фонду «Камунікат» па-беларуску. Гэта, ведаеш, добра з гэтай нагоды пажартаваў Павел Станкевич. Мы тут у Варшаве неяк сустрэліся на канферэнцыі адной, якраз быў даклад прафесара Вардамацкага, які рабіў апытанне пра сённяшні стан беларускай ідэнтычнасці, і ён задаваў пытанне тым беларусам, якія у Беларусі жывуць, і задаў такое пытанне: каго вы лічыце беларусам? І яму адказалі: таго, хто не з'ехаў. І мы стаім, і Станкевич кажа: так я тут сярод вас адзіны беларус, бо я-то нікуды не з'ехаў. Ён з Беластока кому-то. То есть удадзен вот і пра Ярослава тое. Ну, мы можам крышку пасмяяцца, так, але гэта не до конца так, таму што вось тут Шпакоўскі папракнуў, што, маўляў, беглы Іванюк забыў ужо беларускую мову. Пазней рэжымная панарама паказала мяне як этнічнага паляка. Праўда, у прыгожых майках з пагоняй, здымак таксама спёрлі з Фейсбука з муралам з Вільні з Алесем Бялацкім. Ну, гэта ўсё вельмі файна, таму што я лічу, беларусы даведаліся, што ёсць такі мурал з Алесем Бялацкім, што ўсё ж такі Алесь Бялацкі для шмат каго гэта не нейкі злачынца, як лічыць яго рэжым, але проста герой. Ну, спёрлі файныя здымкі, але назвалі мяне этнічным палякам. І гэта Шпакоўскі, пазней панарама, а пазней у 23-м годзе у ліпені узялі і заблакавалі «Камунікат» у Беларусі. Ну так, дарэчы, Ярослав, а за ўсе гэтыя гады, 25 гадоў ты займаўся, ну, у цябе ж асноўная праца была, а «Камунікат» это ж была не асноўная праца, это такая пакліканне душы. Колькі разоў узнікала думка: да надакучыла гэта ўсё, трэба ўжо кідаць гэтым займацца. Зміцер, наадварот. Сапраўды, «Камунікат» гэта не асноўная была праца, але тады, як заблакавалі наш асноўны дамен у Беларусі «Камунікат.орг», на шчасце беларусы добра умеюць карыстацца тэхналогіяй VPN і надалей на «Камунікат» заходзяць. Адзін з журналістаў патэлефанаваў і там зрабіў са мной грунтоўнае такое інтэрв'ю пра прычыны меркаваныя блакіроўкі і пра сам «Камунікат», і наконец запытаў мяне: Ярослав, навошта вам гэта? Вы б маглі быць звычайным этнічным палякам і не думаць зусім пра гэта. Я толькі тады задумаўся: вось навошта мне гэта? Для мяне гэта было так натуральна, што я займаюся «Камунікатам», што я займаюся прамоцыяй беларускай літаратуры. Ёсць такі вельмі мой улюбёны жыдоўскі анекдот: Моше, вы счастлив? А што делать? Так само і тут, Ярослав. Вы займаецесь беларускай літаратурай, ну дык што рабіць? Таму наадварот, не, ніколі не думаў, каб гэта кінуць. Увесь час з кожным годам мы стараліся уводзіць у гэты «Камунікат» нешта новае. Вядома ж, калі ёсць магчымасці фінансавыя, можна думаць пра шмат чаго новага. Цяпер гэтыя фінансавыя магчымасці абмежаваліся якраз да нашага юбілею, але не спыняемся. Пачынаючы з гэтага раману Уладзіміра Неклаева «Гайбен гіном», мы выдалі ўжо больш за 60 кніжак папяровых, мы запісалі больш за 60 аўдіобукаў. Гэта 500 гадзін беларускай сучаснай літаратуры ў версіі аўдіо, прычым у добрым выкананні, таму што гэта і купалаўцы, вольныя купалаўцы. Хрысціна Дробыш разам са сваёй камандай запісала пяцікніжжа Святланы Алексіевіч па-беларуску, за якое яна атрымала Нобелеўскую прэмію па літаратуры. З намі супрацоўнічае таксама Зміцер Бартосік, беларускі актор, бард, пісьменнік, які запісаў найбольш
найбольш аўдіобукаў для камуніката, ну не толькі для камуніката, для ўсіх карыстальнікаў, для ўсіх тых, хто слухае, супрацоўнічае з намі Кацярына Ваданосава, напэўна, шмат хто яе ведае, а таксама Віктор Сямашка, які дасканалы радыёвядоўца, але таксама геніяльны музыка, мультиінструменталіст і, аказваецца, вельмі добра начытвае таксама аўдіобукі. Так што, ну, не спыняемся, працуем, стараемся, каб увесь час нешта новае, а на 25-годзе я паўтараю ўжо ўвесь час, што гэты юбілей адзначым такой плённай працай, ну і, магчыма, на 25-годзе інтэрнэт-бібліятэкі камунікат выдасць 25 папяровых кніг, ужо 10 ёсць нашых выданняў у гэтым годзе. Цяпер аддалі ў друк чарговую. Гэта будзе кніга Барыса Пятровіча «Цнота на потым». Ужо праз нейкіх 10 дзён яна будзе ў продажы. Не спыняемся, працуем і не думаю пра тое, каб спыняцца. Увогуле, я такое можа агульнае пытанне да цябе як да жыхара Беластоку. Шмат беларусаў паехала ў Беласток і жыве зараз у Беластоку пасля 20-го года. Як дыаспара, як вот беларуская супольнасць Беласточчыны, Падляшша змянілася ці не змянілася пасля такога вось прыезду вялікай колькасці беларусаў з Беларушчыны? Ну, безумоўна, гэтая беларуская суполка Беластока, Беласточчыны, яна, ну, мусіла памяняцца, бо да гэтага часу фактычна была толькі беларуская меншасць. Хаця, аказваецца, да 20-го году, да гэтых пратэстаў, дзе мы, як меншасць, фактычна пазнаёміліся з беларусамі, што жывуць у Беластоку, у горадзе было недзе пад 3000 беларусаў. Мы не ведалі пра іх, як меншасць, яны не ведалі пра нас, пра беларускую меншасць на Беласточчыне. Цяпер гэта ўжо не 3000, гэта, думаю, недзе паміж 15 а 20 тысяч у горадзе Беласток. Вельмі актыўная гэта ёсць дыяспара. Таксама і актыўная ёсць беларуская меншасць, таму што мы узаемна у пэўным сэнсе падштурхоўваемся да гэтай дзейнасці. На пачатку 2024 году у Беластоку узнік Цэнтр беларускай культуры. Гэта не няўрадавая арганізацыя, гэта установа культуры падляшскага ваяводства. І гэта арганізацыя, якая дзейнічае і дзеля пашырэння культуры беларусаў Беласточчыны, але таксама гэтай агульнай беларускай культуры, беларускай дыяспары. Яны зрабілі вельмі многа мерапрыемстваў. Такое, мне здаецца, найбольш значнае гэта святкаванне 25 сакавіка і ў прошлым годзе, і ў гэтым годзе. Гэта, напрыклад, выстава строю Кацярыны Ваданосавай. Таксама, лічу, вельмі важная рэч. Гэта ўжо ў некалькіх месцах выстава была паказаная і будзе яшчэ. Я абсолютна веру ў гэта, што яшчэ не адзін горад, беларусы не аднаго гораду пабачаць гэтую выставу. Таксама фонд «Камунікат» супрацоўнічае з Цэнтрам беларускай культуры. І у нас, напрыклад, выйшла ўжо ў супрацоўніцтве з гэтым цэнтрам 2 кнігі. Адна гэта «Свецяцца вокны, ды нікога за імі», выдадзеная лацінкай кніга, зборнік вершаў Владзіміра Арлова, а таксама кніга «Птушкі без гнёздаў». Гэта ўспаміны Ларысы Геніюш, якія выходзілі ў Беларусі пад загалоўкам «Споведь». Мы вырашылі не выдаваць гэтага як споведь, таму што па сведчаннях сям'і унука Ларысы Геніюш, Міхала Геніюша, Ларыса Антонаўна вельмі хацела, каб яе ўспаміны выйшлі проста пад загалоўкам «Успаміны». А споведь, ёй вельмі не падабалася гэтая ідэя, таму што яна лічыла, што спавядаюцца вінаватыя, а яна перад Беларусю сваёй віны ніякай не адчувала. Таму мы ўзялі загаловак з тэксту яе ўспамінаў «Птушкі без гнёздаў». Гэта яна пра той час, калі яны былі ў Празе, пісала мы, як гэтыя птушкі без гнёздаў, у якіх надзея толькі на Бога. Ну, ці ж гэта не тое самае, што цяпер адбываецца, калі сотні тысячаў беларусаў у такой самай эміграцыйнай сітуацыі, як Ларыса Антонаўна.
Мы вот працягнем гэтую тэму. А я просто коротко вярнуся до того пытання, якое папярэдняе задаваў про змены беларускай дыаспары Беласточчыны, можа і Польшчы, але про Беласточчыну найперш. Усё ж таки не было нейкага такога, а сёння ёсць ці няма нейка непаразумення, як это кажуць, цёрак паміж меншасцю ці там старой дыаспарай і новай дыаспарай. No nie, ja mnie nazywał staroj nowej diaspory, prosto dawaj będziemy trzymać białoruska mniejszość i diaspora, tak? Te ciorki jość, nie masz to skrywać, ale mnie wielmi nie chciało się, aby u publicznej sfery zamacować niejki tam podział na my i wy. Dla mnie takoga podziału nie istnieje, dla mnie osobista. Jak dla mnie osobista mogą być jany, znaczyć hety ja z Białorusi, tak? Kali ja dla hetej Białorusi, dla tych ludzi, jakie u Białorusi pracuję minimum hety ja 25 lat przy komunikacie, a nawet больше тому, że ja zaczynał swoją żurnalistyczną pracę w 92 roku u białoruskiej redakcji Polska Radio u Warszawie i z tego czasu sustrzekał się z Białorusami z Białorusi, siabrawał z nimi. Kali mój dobry przyjaciel Aleś Bialacki siedzi ciepер u turmie reżimnej. Kali inszy mój dobry przyjaciel, Aleś Puszkin, zaginął u tragicznych obstawinach u reżimnej turmie. Kali inszy mój dobry przyjaciel, Mirosław Lazowski, poklał swoje życie, zmagaючи się za swobodę Ukrainy pod Bachmutem. Dla mnie nie ma podziału na jany i my. Nie ma takiego podziału. I mnie wielmi nie chciało się taki podział zamacować. Тут ja liczę, trzeba robić усё, что махчимое, i mnie zdaje się, że ja staraję się to robić, aby tego podziału nie było. Потому что my, po sutności, один naród. Białorusy, jakie opinuli się po один bok mierzy i po drugi bok mierzy, nie po swojej woli. Ja zwyczajnie w takich sytuacjach, bo często mnie Białorusy z diaspory pytają, no woś, ja zjechał 2 lata temu, tam mój siabra zjechał 10 lat temu, a kiedy ty zjechał? Ja mówię, no ja nie zjeżdżał. No znaczyć baćki. Ja mówię, nie. Dziady? Nie, кажу, my tu spokon wieką żywiem. Ja daję przykład swojego dzieda z boku mojej mamy, jaki za swoje krótkie życie, bo on żył niedzie tam pod 60, 56 badaj lat, i on był gromadzianinem, siemi dzierżawał. I machczyma pra niektóre gromadzianstwa i on absolutnie nie wiedział, że on należał prazniejki moment nawet do Litowskiej Republiki. I nie po naszej winie mieniali się hetыя mierzy. My, один народ, белорусы. Давай звернемся до другой тэмы нашай запланаванай размовы. Гэта ваш тур, які вы ладзілі разам, ну дакладней, у якім былі разам з нашим выбітным пісьменнікам Владимиром Орловым, і у вас там было 2 накірунку, можа 3 нават, я б сказаў. Ну, безумоўна, гэта расповеды пра камунікат, 25годдзя, гэта ўсё ж таки подставы для того, каб распавесці пра гэтую бібліятэку. Потым прэзентацыя Владимира Орлова яго кніг, ну і безумоўна кнігі Ларысы Генюш. Распавядзі пра гэты тур, з чаго пачыналася, кім ініцыянавалася, дзякуючы каму ўсё адбывалася, ну і цікавосткі. Гэта był сапраўды najbolszy tur, u jakim my byli sa spodorem Włodzimierem Orlowym, тому что można сказать, гэта ўжо наш 4. czy nawet 5. tur. My najpierw zjeździli усю Polszczu, byli u Italii, później bałtyckie krainy, Finlandia, skandynawskie krainy i u Niderlandach tak samo. A ciepierwoś nasz tur przejszł z Wrocława przez Pragu, Brno u Czechii, Wienu u Austrii, Zurich u Szwajcarii, München, Wiesbaden i Köln u Niemiecczynie i ciepер wiertajuczy się my mieli uczora sustreczu z Białorusami Poznania i jeszcze sionia będzie sustrecza u Centry Białoruskiej Solidarności u Warszawie na Oleandrów 6, na jaką wielmi serdeczna zapraszajem. Zaprawdę ten tur był premierkowany do jubileju 25-choddzia
biblioteki Komunikat, ale tak samo u большасці месцаў, gdzie my prowadzili hetia sustreczy, spadar Władimir Arlow wystupał z taką mini lekcją pra historię białoruskiej dzierżawności adrach waloda da BNR. No, wiadomo, niedawno była hadawina jak raz obwieszczenia niezależności BNR i wielmi Białorusy w wszystkich miejscach byli zaciekawieni jak tej temaj. Krychu insza tema była u Prazie, тому что znaczna czastka, больш czym połowa uspomina u Larysy Geniusz, przyświecana mianowita Prazie i temu u Prazie my prezentowali knigę Ptuszki bez gniozda, про яку ja zgadwał. Spadar Władimir Arlow jest autorem ustupu do tych uspominał. Zresztą, on wielmi dobra był znajomy z Larysą Antonowną. Kiedy ona pomierła, on u Zelwie na mogilki niósł tak samo na swoich pleczach trunu. I temu Praha, to była prezentacja knigi Ptuszki bez gniazdał, u Brno u swoją czergu, to chcieli organizatory tej sustreczy, tam jest taka komanda młodych Białorusów, jakie organizują kursy mowa na nowa, robiać to, no, klasna. Mnie wielmi podobali się te zaniatki, wielmi kreatywne, jakie naprawdę dopomagają u takiej hulni znajomić się z białoruskiej mową i tam spadar Władimir rozpowiadał pro stachodzi białorusko-czeskich odnosinał. Pro to, jak przodki Białorusów współczesnych udzielniczyli między innymi u husyckich wojnach po boku husytał. No, wiadomo, tak samo rozpowiadał pro historię BNR, тому что urad BNR opinął się przez niejki czas u międzywojenny period, mianowita u Prazie. Ostatnie harady, to rozpowiad Władimira Arlowa pro woźgetuju temu adrach waloda da BNR i mój rozpowiad pro jubilej 25-godzia Komunikata. Byli wielmi klasne sustreczy u każdym horodzie. U Wiesbadenie my nawiedali mogiłę Borysa Kita. Nie trzeba, думаю, большасці naszych gledaczów, słuchaczów rozpowiadać, kto taki Borys Kit. Wielmi ważne jest to, że spadar Władimir Arlow u knizie Imiony Swobody pisze mianowita pro Borysa Kita. Spadar Władimir był tak samo laureatem premii Borysa Kita i dla jego to było wielmi, wielmi ważne. Ja zachwoczwaju tych Białorusów, jakie buduć w okolicach Wiesbaden, aby pobacz prawosławnej cerkwy w tym horodzie nawiedać mogilki i mianowita tę mogiłę Borysa Kita. Spadar Władimir u szmat jakich miejscach sustrzał się tak samo z Palaczanami, z ludźmi, jakie wychadcy z jego rodnego horodu, to byli zwyczajnie wielmi czulliwe takie sustreczy, nawet nieraz ludzi praślazili się podczas tych sustreczał. Byli tak samo momenty dla Władimira Arlowa jak autora wielmi takie ciepłe, jak on mówić, takie momenty, jakie wielmi greją duszu, jak na przykład przychodzili ludzie na sustreczy z knigami, jego knigami, już takimi zaczytanymi. I mówili, że na przykład tam 8 czy 10 osób już tę knigę przeczytała. Jemu wielmi przyjemne było podpisywać mianowita takie knigi. No ja думаю, że u tych naszych sustreczach przyniało udział gdzieś pod 300, no może 250, pod 300 Białorusów. I to było ważne mnie tak zdaється, nie tylko dla nas, bo dla nas bezumowno było to ważne, ale tak samo dla tych ludzi, jakie przychodzili na te sustreczy. Szmat kto pierwszy raz dowiedział się na przykład pro biblioteku Komunikat. Szmat kto pierwszy raz dowiedział się, że Komunikat na przykład ma przystosowanie do przesłuchowania swoich audiobooków dla iPhone'ów. Szmat kto dowiedział się, że my już wielmi intensywnie pracujemy tak samo nad taką przyladą dla systemy Android. Tak, że to wielmi korzystne, a spadar Władimir zawsze podkreśliwa, że on należy do takich piśmienników, dla jakich kontakt z czytaczami jest wielmi ważny. I
пасля такіх сустрэчаў могуць узнікнуць нейкія новыя сюжэты для літаратурных твораў. Напрыклад, каб не тое, што мы былі год таму дакладна у Хельсінкі, у Фінляндіі, там сустракаліся з беларусамі, не ўзнік бы спектакль паводле твору Орден Білої миші, бо менавіта там прийшов режисер, з яким Владимир Ушаков, привітання. Так, безумовно, привітання і великая подяка, що тады была такая ідэя узнікла, і гэты спектакль ёсць. Так што, ну, гэта вельмі важна, гэта вельмі істотна. Я спадзяюся, што калі будзе пажаданне, ты ж таксама ездзіш са сваёй кнігай, са сваімі кнігамі, беларуская нацыянальная ідэя па розных месцах у дыяспары. Калі будзе такое пажаданне, мы з ахвотай прыедзем, ну і што важна, ну, прывязем цэлы багажнік кніжак, беларускіх кніжак, добрых кніжак, выдатных. Сапраўды, а, дарэчы, ездзяць на сваім аўтамабілі, вязуць поўны багажнік кніжак. Што за кнігі возіце з сабой? У асноўным гэта кнігі, выдадзеныя менавіта фондам Камунікат. Мы выдалі гэтых кніг ужо больш за 60, ці то самі, ці ў нейкай кааперацыі з Міжнародным саюзам беларускіх пісьменнікаў, ці з Цэнтрам беларускай культуры ў Беластоку. Ну, ёсць, па-першае, 13 кніг, якія Камунікат выдаў аўтарства Уладзіміра Арлова. Гэта і новыя кнігі, як, напрыклад, другая частка «Айчыны», але таксама і перавыданні таго ж ордэну Білай мышы, танцаў над горадам, за якую кнігу Уладзімір Арлоў атрымаў у свой час, здаецца, у 2015 годзе прэмію Гідройца, але таксама іншых аўтараў. Мы нядаўна зусім выдалі новы раман Андрэя Федарэнкі «Сцэнарыст». Зусім нядаўна выйшаў таксама другі нумар часопісу альманаха, дакладней, «Апостраф». Гэтыя ўсе кнігі ёсць даступныя. Быў таксама знанава выданы другое выданне раману Уладзіміра Няклаева «Гэй бен Гіном». Была таксама кніга «Нерастраляныя». Гэта партрэты 17 беларускіх літаратараў, інтэлектуалаў, пісьменнікаў, якія былі расстраляныя у 37 годзе савецкімі уладамі. І гэта не толькі іх партрэты, але таксама іхнія творы. Ёсць кніга, перавыдадзеная Камунікатам «Жаўнеры БНР», таксама цікавіліся гэтым. Нядаўна мы выдалі зборнік п'есаў Сергея Кавалова, выдалі таксама кнігу апавяданні паштовых марак пра Вялікае княства Лавона Карповіча. Ну і ўсё, што Камунікат выдаў, можна знайсці, набыць, замовіць на сайце камунікат.шоп. Вось такая не прыхаваная, але вельмі такая дарэчная рэклама. Джон Ді піша: ва ўкраіне Владзіміра Арлова ведаюць, для украінцаў яго імя не чужое. Дзякуй вялікі, Джоні. Гэта наш слухач з Украіны. Я, можа, дадам, дзякуй вельмі сапраўды за гэта. Спадар Уладзімір таксама падчас нашых сустрэчаў у некаторых гарадах былі украінцы. Былі украінцы і у Брно, былі таксама у Цуриху і прагучалі там вершы Уладзіміра Арлова ў перакладзе на украінскую мову. Нават нехта зацікавіўся, бо яго кніга паэзіі была перакладзена на украінскую мову, нехта нават зацікавіўся, каб набыць, дзе можна набыць гэтую кнігу, але таксама прагучалі пераклады на беларускую мову украінскіх паэтаў. Пераклады, якія зрабіў Уладзімір Арлоў. Так што сапраўды вельмі добрая тут заўвага, што Уладзіміра Арлова ва ўкраіне ведаюць. Ну так, дарэчы, сапраўды, што вельмі важна, і тут я магу пацвердзіць, што украінцы і беларусы
разам чытаюць, цікавяцца, нейкія супольныя ладзяць мерапрыемствы, сустрэчы. На мае таксама такія прэзентацыі прыходзілі, хай не шмат, але прыходзілі украінцы. Вот адна з апошніх сустрэчаў прэзентацый у Мюнхене таксама былі прадстаўнікі украінскай дыаспары. Так што дзякуй вялікі за тое, што падтрымліваеце нас. Вожык Патрыёт пытаецца: часта беларускую мову ў літаратуры успрымаюць выключна ў кантэксце гістарычнага жанру. А наколькі вялікі гэты сегмент у параўнанні з астатняй беларускамоўнай літаратурай? Ну, маецца на ўвазе гістарычны жанр вот гэтай літаратуры, наколькі яна шырокі, наколькі шмат такой літаратуры? Ну, напэўна, яе ёсць вельмі многа. На сайце камунікат.орг, калі глянеце на рубрыку «Гісторыя», на катэгорыю «Гісторыя», там шмат знайдзеце кніжак гістарычных, але камунікат, выдаючы цяпер кнігі, у асноўным засяроджваецца на мастацкай літаратуры. Я лічу, што выдаваць цяпер у замежжы кнігі з навуковым апаратам гістарычныя, ну, гэта хутчэй за ўсё з грантаў нейкіх. Мы стараемся кнігі выдаваць толькі дзякуючы падтрымцы добрых людзей на рэалізацыю нашых мэтаў дзейнасці. Стараемся не выдаваць гэтых кніг за гранты. Ну, я лічу, што проста гістарычная кніга цяпер не прадасца ў эміграцыі так, каб гэта акупалася. А мастацкая літаратура так. Мастацкая літаратура, я надалей лічу, што выданне мастацкай беларускай літаратуры па-за межамі Беларусі, гэта, так як я сказаў некалі пра раман Уладзіміра Някляева «Гайбен і гіном», гэта, на жаль, паспяховы праект. На жаль. Таму што калі прадаюцца гэтыя кнігі ў эміграцыі па-беларуску, значыць, дзесяткі тысячаў чытачоў выехала па-за межы Беларусі. Яны пакінулі Беларусь. Гэтыя кнігі павінны выходзіць у Беларусі. Таму менавіта лічу, на жаль, гэта надалей паспяховы праект. З гістарычнымі кнігамі больш складана. Алеся Іванова піша: я была на сустрэчы ў Кёльне. Дзякуй, было вельмі цікава і была радая магчымасці набыць кніжкі. Прыязджайце яшчэ. Запрашайце, будзем прыязджаць, мы адкрытыя. Да. Дарэчы, не толькі вот Ярослаў з Орловым рады прыехаць у Кёльн, але ёсць і іншыя жадаючыя і прэтэндэнты. Так, Ярослаў, я хацеў бы звярнуцца яшчэ да такой тэмы. Усё ж такі, вось, на жаль, паспяховы праект. Якія кнігі чытаюць беларусы з замежжа? На што варта ставіць? Чытаюць тыя, якія выдаюць беларускія выдаўцы. Гэта можна так сказаць, таму што гэтыя кнігі, якія... Бо беларускія выдаўцы, яны ж выдаюць, арыентуючыся на тое, каб это быў, на жаль, паспяховы праект. У пэўным сэнсе так, але беларускія выдаўцы яшчэ не адказалі на одну вялікую просьбу значнага сегменту беларускіх чытачоў. Я таксама яшчэ не паспеў на гэта адказаць, таму што шмат хто просіць, каб выдаваць кнігі вясёлыя. Кнігі з добрым заканчэннем, з хэпі-эндам. Каб гэта ўсё, гэтая ўся трагедыя беларускага народу ўжо памалу, ну яна яшчэ цікавіць шмат каго, але ну памалу ўжо трэба гэта замяняць нечым іншым. Пакуль, аднак, так як я размаўляў, будучы, напрыклад, у Вільні на стральцоўскім фэсце з беларускімі аўтарамі, з беларускімі пісьменнікамі, не пішацца нешта пазітыўнае, не піша, ну, у такіх умовах, ну, возьмі нешта пазітыўнае і напішы. Ну, але, магчыма, неўзабаве крыху пазітыву у выдавецкай дзейнасці камуніката будзе, і спадзяюся, што нават яшчэ ў гэтым годзе, ну, можа, нават прыадкрыю крыху тайны, што найбольш верагодна на працягу некалькіх месяцаў мы будзем выдаваць фрашкі Северына Квяткоўскага. Апрача гэтага, ну, выдадзім у гэтым годзе, спадзяюся, каласы пад сярпом тваім Уладзіміра Караткевіча. Гэта кніга, пра якую таксама шмат хто падчас нашых выездаў пытае.
Так што вось гэтага патрабуюць беларускія чытачы, нечага станоўчага, нечага пазітыўнага, каб не ўсё было так трагічнае, як гэта сапраўды ёсць у жыцці. Ну, я вам скажу, самое позитивное это тое, что вы все працягваеце працаваць и рабіць свою справу, что Владимир Орлов піша новые книги, что Коммуникат.орг, вось гэты человек Иванюк выдае гэтыя книги, и не только Орлова, а іншых таксама творцаў, что мы про гэта рассказываем, что люди приходят на сустрэчы. Дарэчы, прыходзьце сёння на сустрэчу у Цэнтр беларускай салідарнасці. Алеандров 6, здаецца так, да? Алеандров 6 у колькі? У 18 гадзін. А 18 гадзіне прыходзьце, гэта будзе такая фінальная кропка гэтага тура Владимира Орлова і Ярослава Іванюка. Ім трэба зрабіць перапынак перад новым турам, які, я так думаю, спадзяюся, здарыцца таксама хутка, таму што беларусы чакаюць. Здарыцца, бо не спыніць, не разбіць, не спыніць, не стрымаць. Жыве Беларусь, жыве беларуская літаратура і жывуць беларускія выдаўцы. Я нагадаю, што у нас у эфіры быў стваральнік, заснавальнік, кіраўнік інтэрнэт-бібліятэкі фонда Коммуникат.орг Ярослав Іванюк. Дзякуй вялікі, Ярослав. Дзякуй за запрашэнне. Сябры, праект Беларусь Тумораў яднае прадукцыю шматлікіх беларускіх медыя, і яго ўжо можна глядзець са спадарожніка. Як гэта зрабіць, шукайце ў апісанні да нашага відэа.